Козлова Ксения, 7 клас, сярэдняя школа нумар 1 горада Будакашалёва. Аркадь Куляшоў. Балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы, 4 пад канвоем з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай — гэта бацька іх родны. Бацька родны мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцу пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеце. А не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі. Дзеці. У чаканні смяротнага часу ў падвале дзеці Мінае. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі сонца і неба? А ці скоро нас вызвалі, татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе, і ўсі нам дзіцятка волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, сасні, суцяшае жанчына ў чаканні смяротнага часу. Цётка, дзецям уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога толькі меншы сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Мінаю. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў? Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа, спі. Наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў полі. Іх вывозяць салдаты за краты. Хлопчык рады сонцу і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кату льняныя галовы, пачынае з сына Мінае. Стрэл! Упаў хлапчук 3гадовы. Кат ізноў пісталет узнімае. На сцяне заложнікаў цені. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем станьце ўсе бацькі на калені.